Вось гэтыя цукеркі я сёння з'ем, гэтыя заўтра, гэтыя паслязаўтра і яшчэ некалькі застанецца. Вось які ў мяне запасы салодкага. Я малайчына, што адразу ўсё не з'еў. Ой, Буслік, прывітанне! Салют, Данік. Ого, колькі ў цябе цукерак! Збіраешся наладзіць салодкі пір? Не, піраваць я не думаю. Хачу расцягнуць прыемны смак на некалькі дзён. Я ўсё падлічу. Мне гэтых цукерак амаль на тыдзень хопіць. Ну, калі Топа не ўбачыць твой салодкі скарб. Ой, дык што мне трэба ад Топы хавацца? А вось у Топы былі свае цукеркі? Вядома, былі. Нас дзядуля Дабрадзей аднолькавай колькасцю пачаставаў. Проста Топа свае цукеркі адразу з'еў, не змог утрымацца. Эх, шкада, што мяне пры гэтым не было. Я б таксама хацеў атрымаць салодкі падарунак. Ой, Данік, я і не падумаў, што табе таксама цукерачку хочацца. Бяры любую, частуйся, калі ласка. Не, Буслік, у цябе ўсё падлічана. Нічога я браць не буду. Нічога, я пералічу яшчэ раз. Частуйся, калі ласка, не саромейся. Ой, дзякуй табе, Буслік. Ты, Буслік, зусім не скнара. Ты вельмі сапраўдны сябар. Ага. Як ты сказаў, Данік? Сказаў, што ты сапраўдны сябар. Табе нават для мяне цукеркі не шкада. Ой, як прыемна гэта чуць. Нават прыемней, чым з'есці самую вялікую цукерку. Данік, хочаш яшчэ адну? Не, дзякуй вялікі. Я стараюся шмат цукерак не есці, асабліва на ноч. Шкада. Дакладней, ты правільна робіш, вядома, але мне б хацелася яшчэ пачуць прыемныя словы. Данік, як ты лічыш, а Топа таксама за цукеркі скажа мне, што я сапраўдны сябар? Ну, вядома, скажа, Топа будзе вельмі рады нечаканаму пачастунку. Значыцца, некалькі цукерак я адкладу для Топы. А можа, ты яшчэ і Яначку пачастуеш? Аліска мне за цукеркі скажа, што я сапраўдны сябар? А чаму не? Яна ж вельмі ветлівая дзяўчынка і абавязкова цябе аддзячыць. А яшчэ ты можаш разлічваць на падзяку ад Эліны, калі і яе пачастуеш. Ой, дакладна, некалькі цукерак абавязкова трэба пакінуць Эліне. Добрая ідэя. Ёй таксама падабаюцца зямныя пачастункі. Данік, як ты лічыш, дзядулю Дабрадзея смешна будзе частаваць ягонымі ж цукеркамі? А што ў гэтым смешнага, Буслік? Скажу табе па сакрэце, хоць дзядуля Дабрадзей і дарослы, але сапраўдны ласун. Праўда? Ну, проста ён саромеецца ў гэтым прызнацца. І ўсе свае цукеркі нам аддае. Бедны дзядулечка, тады я яго абавязкова пачастую. І ад дзядулі ты таксама пачуеш прыемныя словы падзякі. Ой, як добра ўсё атрымліваецца. Толькі трэба падлічыць, ці хопіць у цябе цукерак на ўсіх. Ой, дакладна, Данік, дапамажы мне, калі ласка, з падлікамі. З задавальненнем. Так, вось гэтыя сюды. Так, вось. Ой, Данік, дзякуй за дапамогу. Як усё добра атрымалася. Гэтыя цукеркі для Яначкі, тут для Эліны, вось гэтыя для Топы, ты для дзядулі Дабрадзея. І яшчэ мне засталася адна, але самая смачная цукерачка. Рмау, прывітанне, сябры! Як я рада вас бачыць! Салют, Рыся. Прывітанне. Ой, як непрыгожа атрымалася. Пра Рысю мы зусім забыліся. А што гэта у вас тут за салодкія горы на стале? У кагосьці свята? Гэта Буслік частуе ўсіх цукеркамі. А з якой нагоды? Без усялякай. Проста я вырашыў, што мне прыемней чуць ад сяброў словы падзякі, чым адчуваць смак цукерак. Таму, Рыся, і ты частуйся цукерачкай. Ну, Буслік і дае. Апошнюю цукерку Рысі не пашкадаваў. Малайчына. Дзякуй, Буслік, ты добры сябр. Цукерка вельмі смачная. Я такія ведаю. Так смачная, моя любімая. Але з твайго дазвалення я не буду частавацца. Чаму? Бо мы, каціныя, не вельмі любім салодкае. Так што пакінь яе сабе. Дакладна не хочаш? Дакладна. Вось як бывае, і ветлівыя словы пачуў, і цукерка да мяне вярнулася. А гэта ўсё таму, што ты, Буслік, як я казаў у самым пачатку, не скнара і добры сябар. А яшчэ у нас у каціных выдатная памяць, Рмаў. Мы дабрыню ніколі не забываем. І гэта значыць, Калі мяне пачастуюць цукеркамі, я абавязкова прынясу іх табе, Буслік. Ой, дзякуй, як жа прыемна мець добрых сяброў. Залатыя словы. І ты, Буслік, як кажа дзядуля Дабрадзей, сапраўдны скарб. І я вельмі рада, што вы ў мяне ёсць. А давайте мы разам паглядзім мульцік і ўсім нашым сябрам-гледачам пакажам, каб і ім таксама прыемнае зрабіць. Рмаў, мульцікі я пагляджу з задавальненнем. Ай, Ой, Рмаў, мульцік быў цудоўны. Мне вельмі падабаецца калыханачная традыцыя кожны вечар мульцікі глядзець. А зараз час мыць тварыкі, чысціць зубкі. ды адпраўляцца ў ложачкі. На мяккія падушачкі, Рмаў. Жадаем усім цікавых сноў. Дабранач, сябры. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі, спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.